Хто Лукашэнку дзякуе, а хто просіць у яго дапамогі? За што пасадзілі сумна вядомага сілавіка, а таксама як чарговы крымінальнік зрабіў неверагодную кар'еру ў цяперашняй Беларусі? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Аказалася, што Лукашенко возіць расійскіх губернатараў у Мінск за беларускія грошы. 2 сакавіка ў Палацы Незалежнасці прымалі кіраўніка Мурманскай вобласці Расіі Андрэя Чыбісава. І цяпер стала вядома, што ён лятаў у Мінск бізнес-джэтам, то бок на невялікім прыватным самалёце. А гадзіна арэнды такога борта каштуе плюс-мінус 10 000 даляраў. Палёт чыноўніка вельмі раззлаваў мурманскіх актывістаў, і губернатара нават абвінавацілі ў залішняй любові да раскошы, але ж Чыбісаў адказаў, што самалёт быў прадастаўлены беларускім бокам. Сам Лукашенко тым часам атрымаў чарговую падзяку ад Злучаных Штатаў. Спецпрадстаўнік па Беларусі Джон Коул падзякаваў яму за апошняе памілаванне палітвязняў, калі на волю выйшлі 18 чалавек. Так што падобна, што Лукашенку, які цяжка перажывае навіны пра Іран і Венесуэлу, можна трошкі расслабіцца, бо выкрадаць яго ніхто не будзе. Бамбіць, здаецца, таксама, прынамсі, у бліжэйшы час. Бязлітасная карма ў дзеянні. Сілавіка, які кіраваў следчай групай па справе Тутбай, пасадзілі на гіганцкі тэрмін. Як высветліў партал «Зеркало», Дмітрый Даліннік быў начальнікам управлення па расследаванні злачынстваў у фінансава-крэдытнай сферы цэнтральнага апарату следчага камітэта. Меркавана яго затрымалі яшчэ ў лістападзе 22 года па справе аб карупцыі ў сілавых структурах. Разам з Даліннікам тады ўзялі яшчэ некалькіх чалавек з дэпартамента фінансавых расследаванняў камітэта дзяржаўнага кантролю. Вядома, што следчы супрацоўнічаў з гэтым ведамствам па абавязку службы, бо ўсе буйныя фінансавыя справы перадаваліся ў ДФР менавіта ва ўпраўленне па расследаванні злачынстваў у фінансава-крэдытнай сферы цэнтральнага апарату СК. У выніку Далінніка асудзілі за атрыманне хабару арганізаванай групай і далі яму 14 гадоў. Цяпер ужо былы следчы адбывае пакаранне ў папраўчай калоніі нумар 3 у Віцебску. Паведамляецца, што за кратамі ён працуе днявальным, то бок на пасадзе блізкай да адміністрацыі калоніі. Ва ўзросце 87 гадоў памёр паэт Уладзімір Карызна, аўтар слоў да цяперашняга дзяржаўнага гімна Беларусі. Свой першы верш Карызна апублікаваў яшчэ ў далёкім 1956 годзе. За сваю творчую кар'еру ён выдаў шмат зборнікаў паэзіі, а таксама больш за 200 яго вершаў былі пакладзеныя на музыку вядомымі беларускімі кампазітарамі. Акрамя таго, Карызна напісаў некалькі зборнікаў вершаў для дзяцей. Нядаўна ў інтэрнэце завірусілася відэа, дзе блогерка чытае верш Карызны з падручніка сына другакласніка і не можа зразумець беларускія словы. Ну а самы вядомы яго твор – гэта тэкст дзяржаўнага гімна Беларусі. Пры яго стварэнні Карызна перапрацаваў тэкст гімна БССР, створаны ў пачатку 50-х гадоў Міхасём Клімковічам. Цікава, ці наведае Лукашенка развітанне з творцам, бо ўсё ж у 24-м годзе ён даў Карызну званне народнага паэта Беларусі. Ну і таксама нябожчык, ажно аўтар дзяржаўнага гімна. Але ж Лукашенка так не любіць пахаванні, што хутчэй за ўсё проста праігнаруе ўсе жалобныя мерапрыемствы. Вялікі скандал адбыўся ў праўладных шэрагах. Дэпутат Ябацька Олег Навіцкі кінуў беларускіх інвестараў на мільёны даляраў. Апошнім часам у шэрагах лукашэнкаўцаў з'яўляецца ўсё больш персанажаў з пароды дзяцей лейтэнанта Шміта, якім спрыяюць час і абставіны. У выніку крымінальнікі чапляюць сабе на лацканы чырвона-зялёны сцяг і робяць добрыя кар'еры. Наш новы герой сумяшчае ў сабе адразу ўсе архетыпы. Ён мае судзімасць, запісаўся у патрыёты на хвалі, ну і таксама мае талент да вядзення перадавых бізнесаў. Гаворка ідзе пра цёзку вядомага касманаўта Олега Навіцкага, непрыкметнага на першы погляд дэпутата Мінскага абласнога савета. Ён ураджэнец Мінска, шматдзетны бацька, герой прапагандысцкіх перадач, а таксама бенефіцыяр дзясятка кампаній з сумнеўнымі бізнес-мадэлямі ці адмоўнымі вынікамі. На гэты момант Навіцкі ўжо праходзіць як падазраваны па крымінальнай справе аб махлярстве ў асабліва буйным памеры.
У дзясятых разам са сваімі шматлікімі братамі і іншымі сваякамі Навіцкі спрабаваў гандляваць аддзелачнай пліткай і наадкрываў масу кампаній. Але атрымалася не вельмі ўдала. Прынамсі, адзін раз Навіцкаму выстаўлялася забарона на выезд з Беларусі па ініцыятыве аднаго з банкаў. Так робіцца, калі чалавек вінен грошай. Таксама на будучага дэпутата заводзіліся нейкія загадкавыя крымінальныя справы за мяжой, з падрабязнасцяў якіх нам вядомы толькі вынік. Па звестках Белпол у 2013 годзе Навіцкага асудзілі ў польскай Бялай Падляшцы за падробку дакументаў і далі яму 1,5 гады пазбаўлення волі ўмоўна з выпрабавальным тэрмінам на 3 гады. Паралельна Навіцкі спрабаваў прабіцца на тэлебачанне. Спачатку ён удзельнічаў у масоўцы на здымках ток-шоу, потым задаваў пытанні залы, а затым ужо выступаў за трыбунай як эксперт то па плітцы, то па будаўніцтве, то як аўтамабіліст з арыгінальным меркаваннем па праблемах паркоўкі. Карацей, Навіцкі спрабаваў узляцець і так і сяк, але нічога не атрымлівалася. Поспех прыйшоў да яго пасля 22 года, калі ён стаў лаўрэатам нацыянальнага бізнес-конкурса «Чалавек справы» у намінацыі за самую арыгінальную бізнес-ідэю, якую ажыццявіў айчынны прадпрымальнік. У тым жа конкурсе, але ў іншай намінацыі у той год перамог мільярдэр Павел Тапузідзіс. І тут трэба разумець, што ўвогуле такое гэтая прэмія. Многія беларускія бізнесмены атрымлівалі прапанову стаць яе лаўрэатам за сціплыя пару тысяч даляраў, але мастадонтаў, канешне ж, узнагароджваюць бясплатна, каб у платнікаў была добрая кампанія. Паціху пра нібыта паспяховага бізнесмена пачалі пісаць раённыя газеты, ну а за імі падцягнуліся і тэлеканалы. Такі публічны вобраз і падкрэсленая лаяльнасць да ўладаў неўзабаве вынеслі Навіцкага ў абласныя дэпутаты. Адтуль жа ён палез у фінансавы бізнес, дзе стварыў некалькі кампаній і, калі казаць коратка, некалькі разоў кінуў інвестараў на вельмі добрыя грошы. Агулам гаворка ідзе пра суму каля 20 мільёнаў беларускіх рублёў. Адзначым, што мы не ведаем, ці з самага пачатку Олег Навіцкі меў намер кінуць інвестараў. Можна дапусціць, што ён проста бесталковы бізнесмен, у якога не атрымалася, хаця ён сумленна стараўся. Але ж у выніку маёмасць Навіцкага арыштаваная, а кінутыя інвестары ходзяць даваць паказанні ў следчы камітэт, дзе цяпер знаходзіцца сам герой, у СІЗА ці на волі, а калі на волі, то ў Беларусі ці за мяжой, нам невядома. Выпадак Навіцкага не адметны, а проста ў чарговы раз паказальны. Дзівак з крымінальным мінулым, выкарыстоўваючы толькі метад публічнай пахвалы Лукашэнкі, з нуля і за кароткі час здолеў стварыць такую біяграфію і такую ступень даверу да сябе, што адныя панеслі яму мільёны, а другія палічылі сваім і прызначылі ў дэпутаты. Журналісты партала «Зеркала» паглядзелі, як аплачваецца праца лукашэнкаўскіх ідэолагаў. Грошы за такое даюць вельмі і вельмі добрыя. Так, напрыклад, у санаторыі Ружанскі шукалі намесніка дырэктара па ідэалогіі з вышэйшай адукацыяй і 3-гадовым досведам працы. У месяц яму гатовыя былі плаціць ад 4 і да 5 тысяч беларускіх рублёў. Такі ж работнік патрэбны сельгаспрадпрыемству «Лагішын». У гэтым выпадку аплата працы на стаўку складае ад 3,5 і до 5 тысяч беларускіх рублёў. Для разумення, гэта такая ж зарплата, як і у кваліфікаванага галоўнага інжынера гэтай арганізацыі. Рэм-аўтадар Маскоўскага раёна Мінска размясціў аб'яву для ідэолага з вышэйшай адукацыяй і досведам хаця б у 5 гадоў. Заробак ад 3,5 і да 4 тысяч беларускіх рублёў, а таксама абяцаюць поўны сацыяльны пакет і даплату за стаж працы ў сістэме ЖКГ. У гэтай структуры гэта таксама самая прыбытковая з вакансій. Ідэолагу Белтэлекама прапануюць да 4 тысяч беларускіх рублёў, і гэта зноў больш, чым па любой іншай адкрытай вакансіі арганізацыі. Часам даходзіць да абсурду. Так, сельгаспрадпрыемства імя Скварцова і Маёрова з Падваложына, якое унесенае ў спіс неплацежаздольных, таксама шукае ідэолага. Нягледзячы на ўсе праблемы ў арганізацыі, на такога работніка гатовыя выдзеліць суму ў 3400 беларускіх рублёў. Ну і таксама стала вядома, колькі зарабляюць беларускія дыпламаты. Урад апублікаваў аклады паслоў Беларусі ў 4 краінах, і сумы атрымаліся наступныя. Для пасла ў М'янме 3070 еўра, у Нікарагуа 3140 еўра, у Амане 2920 еўра, у Словакіі 3290. М'янма, Нікарагуа і Аман уключаны ў пералік краін з цяжкімі кліматычнымі умовамі. Адпаведна, для дыпламатаў, якія працуюць у гэтых дзяржавах, прадугледжана надбаўка ў 20% ад службовага акладу.
Беларускія улады прынялі разумнае рашэнне. Цяпер у краіне уводзіцца ліміт запазычанасці на балансах абанентаў сотавай сувязі, а гэта значыць, што кліент мабільнага аператара не зможа сысці ў гіганцкі мінус. Напэўна, шмат хто чуў гісторыі, калі беларус выпадкова уключыў тэлефон за мяжой і пасля атрымаў запазычанасць за роумінг у некалькі тысяч рублёў. Цяпер жа гэта забароняць заканадаўча, і максімальная сума, якая пагражае абаненту, гэта да 5 базавых велічынь. То бок, чтоб не здарылася, баланс на рахунку мабільнага сыдзе ў мінус на суму ў 225 рублёў і не больш. Тым часам Лукашенку і яго паплечнікаў папярэджваюць пра новыя пратэсты ў Беларусі. І робіць гэта нечакана яго кішэнная апазіцыянерка Ганна Канапацкая. Яна нечакана звярнула ўвагу на праблемы з вытворчасцю яек у Мінскай вобласці і дала наступнае прароцтва, цытата. «Не Зяленскі з дронамі на нашых НПЗ, не збеглыя ў Літве і Польшчы і нават не еўрапейскія санкцыі, а адсутнасць у крамах яек масавай катэгорыі і малака дадуць гарадскому натоўпу штурхель пад зад і дапамогуць деструктыву зноў вывесці яго бузіць і качаць на вуліцы мегаполіса. І тут пасадкай на 3 дні за зніклую бульбу топаў еўрагандлю не адкараскаешся. Позна будзе хапацца за яйкі». Канец цытаты. Гэтая фраза пра хапацца за яйкі відавочны тролінг Лукашэнкі. Але ж чаму ў Канапацкай раптам прарэзалася такая дзёрзкасць, незразумела. Ці то яна і сапраўды вырашыла патроліць улады, ну ці то, магчыма, атрымала загад імітаваць апазіцыянерку неяк больш актыўна, а то людзі проста не вераць. Беларусы, якія выбралі шлях забойцаў і акупантаў, цяпер спадзяюцца на дапамогу Лукашэнкі. Выданне «Вот так» пагаварыла з 2 грамадзянамі Беларусі, якія пайшлі ваяваць за Расію і трапілі ва ўкраінскі палон. Першы суразмоўца журналістаў – гэта 53-гадовы Сяргей Тарасаў з Бабруйска. Ён падпісаў кантракт пасля выпадковай сустрэчы ў маскоўскай сауне з ветэранамі ПВК «Вагнер». Маўляў, яны сядзелі і выпівалі і расказвалі за баявыя справы. Ну вось Беларусь гэтымі байкамі і натхніўся, а таксама ён не хавае, што натхніўся грашыма, бо за кантракт яму абяцалі 3 мільёны 700 тысяч расійскіх рублёў, а гэта каля 45 тысяч даляраў. Але ж выплатаў Тарасаў атрымаць не паспеў, бо вельмі хутка трапіў у палон да украінцаў. Другі персанаж – гэта 47-гадовы Віктор Азямблоўскі з Мінска. Да вайны ён працаваў дарожным рабочым у Расіі. Азямблоўскі шчыра прызнаецца, што падпісаў кантракт з войскам у стане ап'янення і кажа, што скраў чужую банкаўскую картку, спусціў усе грошы, а пасля, каб пазбегнуць праблем, пайшоў ваяваць. Тут адметна, што ён разлічваў на тылавую службу, ахоўваць вайсковыя часткі, падвозіць снарады альбо будаваць умацаванні, але ж пасля месячнай падрыхтоўкі ён быў адпраўлены на ліманскі кірунак, і ў першы ж дзень на пазіцыях украінскія вайскоўцы ўзялі Азямблоўскага ў палон. Адметна таксама, што палонныя гораваякі цяпер спадзяюцца, што Лукашенка іх вызваліць. Вось цытата Тарасава. «Я думаю, што Александр Рыгорович быў бы не супраць нас вярнуць дадому. Я не ведаю, як гэтая працэдура ўвогуле адбываецца і не ведаю, як улады гэта вырашаюць, але я думаю, што такі варыянт магчымы». Канец цытаты. Таксама сёння стала вядома, што загінуў яшчэ адзін беларускі добраахвотнік, які абараняў Украіну. Гэта ураджэнец Крупак, 40-гадовы Васіль Рапіцкі з пазыўным «Дзір». Ён загінуў 4 сакавіка падчас выканання баявой задачы. Ва ўкраіне ў яго засталася жонка і 2 непаўналетніх дзяцей. Знакаміты беларускі праваабаронца, былы палітвязень і нобелеўскі лаўрэат Алесь Бяляцкі выступіў жорсткімі заявамі. У інтэрв'ю брытанскай газеце The Times Алесь назваў Лукашэнку, цытата, «разбуральнікам беларускай нацыянальнай ідэнтычнасці і беларускай нацыянальнай свядомасці». Таксама Бяляцкі заклікаў Захад не змякчаць санкцый, бо на яго думку яго вызвалілі менавіта дзякуючы санкцыям супраць Лукашэнкі. Вось такія навіны пятніцы. Нагадаем, што ў нядзелю на нашым канале выйдзе чарговы цікавы сюжэт. Таму падпісывайцеся, каб нічога не прапусціць, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Да сустрэчы ў нядзелю.